Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и Атмосфера. Комитет дзяржкантролю прийшов у Академію навук. Під її керівником громадянином Гусаковим хістається кресло, але не тільки під ім. Не кресло, а трон хістається і під президентом Венесуели товаришем Мадуро, у тим ліку із економічних причин. Китай адмаўляецца набываць беларускія прадукты, як і Расія, што зноў знайшла нешта непрыемнае ў якаснай беларускай прадукцыі. Але гэтым разам пад ударам БМБК мільярдны дзяржаўны праект. Унутры ж Беларусі ўсё па-ранейшаму. Расійскія цягнікі метро замест швейцарскіх, рэкордна нізкае беспрацоўе, але ёсць у нас для вас і адная добрая навіна. Яшчэ адна кампанія з беларускімі кранямі дасягнула рысы $1 мільярд. Як думаеце, которая? Запарце гарбаты, зрабіце бутерброды і сядьце на ямчэй. Гэта атмасфера, і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! У аўторак наш галоўны спецыяліст у ўсіх пытаннях, наш вучоны і мараплавец правёў, цытата, «сустрэчу працоўнай групы для аналізу дзейнасці Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі». Ну так, група была працоўная, а народу сабралося аж на 23 чалавекі. Нават Зубра Мясніковіча, які некалі кіраваў гэтай арганізацыяй, аднекуль дасталі. Дзіўна, але агульная танальнасць сустрэчы была нейкай нерашучай. З аднаго боку, стан рэчаў абсалютна зразумелы. Дзесяцігоддзямі нашай акадэміі навук абяцае парваць, як тузік грэлку, увесь сусветны рынок. Абяцанню стварыць электрабатарэю лепшую, чым у Маска, уже 8-й год пайшоў. Пра электрамабіль ды іншыя абяцанкі ўспамінаць непрыстойна. Такая ж гісторыя і ў сельскай гаспадарцы, і ў камп'ютарнай галіне, і далей усюды, ажно да космосу. Выглядае гэта звычайна так. Гучнае абяцанне, нешта там бясплатна вынайсці, вылучэнне мізернага бюджэту і цішыня. Да чарговага прыступу вынаходніцтва на каленцы. Амаль бясплатна. Вось гэты амаль бясплатна, гэта каля $400 мільёнаў бюджэту на ўсю навуку за год. Шмат гэта ці мала? Ну, для графа де ля Фер. Тут справа такая. Бюджэт на распрацоўку і даследаванне толькі ў адной карпорацыі Volvo Car, гэта цяжкавікі, не блытаць з легкавымі аўтамабілямі, дык вось у іх $3 мільярды. Пра парадак лічбаў у Маска і думаць страшна. І тут мы парткі падцягнулі, соплі па брадзе размазалі, здрасце! Я ўпэўнены, што ў беларускай навуцы ёсць асобныя прафесіяналы, якія сумленна робяць сваю справу, але ім вельмі цяжка. Уся сістэма свядома настроена на простае капіяванне крыху састарэлых замежных распрацовак. У найлепшым выпадку. У найгоршым гэта проста змарнаваныя грошы. На нарадзе сам Лукашенко задаваў правільныя пытанні. Як гэта так? У нас столькі адкрыццяў, а ў серую, у прамысловасць яны не ідуць. Непарадак. А побач сядзеў старшыня КДК таварыш Герасімаў і спрабаваў зразумець. Дык ёсць каманда на расстрэл Гусакова? Ці не? Ужо можна ці трэба пачакаць, патрымаць у сябе шэрыя тэшкі з кампраматам. Наўпроставай каманды так і не было. Лукашенко паабяцаў працягнуць размову, але, паклаўшы руку на сэрца, грамадзяніну Гусакову не страшна. Яму ж за 70, і ён усё жыццё у напаўсагнутым выглядзе, у рэжыме «чаго ізволіць». Дык чым жа вы яго можаце напалохаць? Звальненнем, турмою, грошай-то выдаткаваных на акумулятар лепш, чым Маска. Ён дакладна не верне. Венесуэла ў агні. Прэзідэнцкія выбары, што прайшлі ў мінулыя выходныя, раскалолі краіну. І калі сам грамадзянін Мадуро сцвярджае, што набраў больш як палову галасоў выбарнікаў, то звесткі, атрыманыя наўпрост 40% выбарчых участкаў, дазваляюць сцвярджаць роўна адваротна. Узровень падтрымання Мадуро каля 30%, што нагадвае падтрыманне Лукашэнкі ў 2020 годзе. Чым скончыцца супрацьстаянне? Дзіўная справа. У розных аўтарытарных краінах падзеі развіваюцца паводле вельмі падобных сцэнароў. Некаторы час усё ціха, спакойна, а потым народ нешта знянацку, як з ланцуга зрываецца. Так было ў Сірыі, дзе ненаследны прынц Башар аль-Асад спачатку упэўна працягваў справу бацькі, але з 2012 года
неяк не задалося. І дагэтуль не адпускае. Ён там не кантралюе траціны краіны. Так адбываецца ў Іране, дзе пры ўсім яднанні здарыліся падзеі 22 года, што прывялі да гібелі амаль 600 чалавек. Так адбываецца цяпер і ў Венесуэле. Гэтыя тры краіны аб'ядноўвае нафта, і аматар тэорыі змоваў скажа: «Ды гэта ж всё ЗША, злыдні, яны народ падбухтоўваюць». Ага. Што ж яны не робяць рэвалюцыю ў Нарвегіі, ці ў Саудаўскай Аравіі, ці ў Эміратах? Можа, ёсць нейкія іншыя унутраныя прычыны. Яны, вядома, ёсць. Багаццем, якое дасталася ад Бога, розныя краіны распараджаюцца па-рознаму. Нехта вельмі разумна складае ў адмысловыя фонды, прафесійна інвестуе і, разумеючы, наколькі нетрывалы нафтавы дабрабыт, развівае і другую, не вугляродную частку эканомікі. Так робяць у ААЭ і ў Саудаўскай Аравіі, і, вядома, ў Нарвегіі. Там у адмысловым грамадскім фондзе ўжо больш за 1 трыльён долараў, 200 тысячаў на кожнага нарвежца. Гэта разумнае кіраванне. А ў Венесуэле было не так. А як? Ну, давайте паглядзім на лічбы. Скажу проста. Глядзець балюча. Сацыялістычны эксперымент Уга Чавеса трымаўся на дарагой нафце. І да 2012 года ён мог себе дазволіць прадаваць нафту ў ЗША і змагацца з імі жа за іх грошы. І забяспечваць насельніцтву прыстойны ўзровень жыцця, фактычна раздаючы сродкі. Але Чавес своечасова памёр, пакінуўшы спадчынніку зусім неэфектыўную эканоміку. Пік насельніцтва прыпаў на 2015 год. Тады ў Венесуэле жылі недзе 30,5 мільёна чалавек, а пасля гэтага каля 7 мільёнаў разбегліся. Чаму? Ад голода. Паводле апытанняў у канцы 2010-х гадоў 60% грамадзянаў прачыналіся з пачуццём, чаго б пажэрці. Гэты дзеяч, таварыш Мадура, здолеў зменшыць эканоміку ў 5 разоў. У долараў гэта выглядае так. У 2014-м ВУП быў 482 мільярды долараў. На чалавека раза ў 1,5 больш, чым Беларусі. А ў 2023 ўжо 112 мільярдаў долараў. Адно з апошніх месц у свеце. Гэта сапраўдная беднасць. Сацыялістычныя эксперыменты прывялі да таго, што ў краіне наступіў проста татальны дэфіцыт. Мадура вызначыў дзяржаўныя цэны на 400 тавараў. І яны тут жа зніклі з продажу. І вінаватыя аказаліся чамусьці гандлёвыя сеткі. Пачала знікаць электрычнасць, а чыноўнікаў абавязалі хадзіць на службу са сваёй туалетнай паперай. Спроба ўратаваць эканоміку праз уключэнне друкарскага станка разагнала інфляцыю да 1 370 000% у 2018 годзе. Потым было больш за 2000, летась больш за 300%. Таму і немаверныя 50% цяпер выглядаюць проста штылем, стабільнасцю. І гэта не магло не адбіцца на курсе балівара. Калі ў 2011 ён каштаваў 4,3 за 1 долар, то цяпер проста ўявіце сабе, як жыць у такой эканоміцы. Ну і натуральна, сярэдні заробак каля 30 долараў. Ах, сапраўды, галоўнае ж багацце, нафта, яна ж належыць народу. Вось толькі прагнаўшы з краіны заходнія карпорацыі і нацыяналізаваўшы нафтаздабычу, накіраваліся так, што здабыча гэтай нафты упала ў 3 разы. Было 3,2 мільёна барэлей у дзень, зараз меней за мільён. І цяпер, паводле звестак, няма жадаючых пакупаць дорага. Засталіся толькі Куба, Кітай да Расія. Гэта вельмі сумная гісторыя пра краіну, якая на пачатку 50-х гадоў была 4-й у свеце. Менавіта ў свеце, паводле ВУП на душу насельніцтва. Гэта была вельмі заможная краіна. Але яна змагла з дапамогай зусім невуцкіх, папулісцкіх сацыялістычных эксперыментаў дайсці да сапраўднай ручкі. Ці ёсць у вас пытанне, чаму людзі выйшлі на вуліцу? Чаму яны не баяцца перамен? Вернемся да навін. Кітай. Нешта там у нас не надта.
У мінулым выданні мы вспоминали про тое, што асновай росту нашага экспарту ў Паднебесную ёсць калійны угнаення і харчы. І вось, у мінулым тыдні рэсурс myfin.by разглядзеў у кітайскай замежнай гандлёвай статыстыцы дрэнныя тэндэнцыі. Зніжае Кітай закупкі ў нас і мяса, і малака, і рапсавага алею, і сяго таго і іншага. Сярэдняе падзенне каля 20% ці мінус 140 мільёнаў толькі для названых пазіцыяў за 6 месяцаў. Ну і няхай бы. А вось з вышаназваным сім-тым сітуацыя ж яшчэ горша. Наша сёе-тое – гэта калійнае ўгнаенне, і тамака, калі верыць кітайцам, закупкі за паўгода ўпалі адразу на $500 мільярда. Такі вось вялікі кітайскі правал у нас вымалёўваецца. І бачны ён ужо і нават з космосу. Чакаем каментароў профільных чыноўнікаў. Белстат далажыў, у Беларусі рэкордна нізкі ўзровень беспрацоўя – 3%. Ну не, афіцыйна ў нас зарэгістраваныя ўсяго некалькі тысяч беспрацоўных, але ў гэта не верыць ніхто. І таму вызначаецца беспрацоўе праз апытанне паводле метадалогіі міжнароднай арганізацыі працы. 3% – гэта вельмі мала. Нармальны збалансаваны ўзровень беспрацоўя ў эканоміцы павінен быць не менш за 5%. Проста таму, што заўсёды ёсць людзі, якія выходзяць на пенсію, ці толькі пачынаюць працоўнае жыццё. Ёсць структурныя змены эканомікі, і вось такі запас памерам каля 200 тысяч чалавек ён мусіць быць. І яны, вядома, мусяць атрымліваць годную дапамогу, пакуль не знойдуць працу 3-4 месяцы. І нашыя 3% адлюстроўваюць галоўную праблему – недахоп працоўных рук. Гэта галоўнае абмежаванне эканомікі сёння. На мінулым тыдні быў зафіксаваны яшчэ адзін рэкорд у гэтай галіне. У рэспубліканскім банку вакансій 3,8% ад колькасці ўсіх працоўных. І вось розніца паміж тымі, хто шукае працу, і свабоднымі працоўнымі месцамі больш за 30 тысяч чалавек. І гэтая розніца яна расце. Хацелі закрыць замежнікамі, але нешта не едуць да нас узбекі. І яшчэ крыху навінаў. У Менск пачалі паступаць новыя цягнікі метро, расійскія. А былі швейцарскія, Штадлер. Але нашай мясцовай зборкі. У 2023 годзе швейцарцы адмовіліся ад праекту. Але ж расійскія не горшыя, правда? А Россельгаснагляд зноў нашоў кішэчную палачку ў Ялавічыне Ваўкавыцкага мясакамбіната, ды ў кефіры ад Мелкавіт. У мясе птушкі са смалявічаў знайшлі капідол. Ну, самі пачытайце, што гэта такое. Мяне ж больш зацікавіла забарона на продаж прадукцыі нашага гіганта, лідара, нашага гонару, БМБК, біятэхналагічнай карпорацыі. І прычына – у камбікорме для ласасёвых рыбаў перавышэнне колькасці генна мадыфікаванае соі. Прыгожа? Па-мойму, так. Як думаеце, тое, чаго не пусцілі ў Расію і што прызналі небяспечным, яно куды пойдзе? Беражыце сябе, дарагія гледачы. Ну і пра добрае. Мабільная прылада Flow, стартап у галіне здароўя, каштуе больш за $1 мільярд. Кампанія працягнула 200 мільёнаў інвестыцый ад General Atlantic, і цяпер вось такая ацэнка. Зараз у Flow 70 мільёнаў актыўных карыстальнікаў на месяц і прыкладна 5 мільёнаў платных падпісчыкаў. Заснавалі кампанію беларусы браты Дмітрый і Юрый Гурскі. У 2020 годзе кампанія адкрыла офіс Вільні, а ў 2022 цалкам сышла з Беларусі. Чаму? Ну, угадаеце з 3 разоў. Калі б сышлі толькі яны. Некалі IT-прадпрымальнік Віктор Пракапеня, адсидзеўшы ў СІЗА КДБ, пасля выгаду не з'ехаў, а наадварот, ініцыяваў разам з іншымі прадпрымальнікамі адмысловую праграму развіцця галіны. І яны нават падпісалі адпаведны дэкрэт. І калі праграма была прынята і рэалізаваная ў поўным аб'ёме, не толькі нікому не давялося б з'язджаць, роўна наадварот. Беларусь зрабілася бы кропкаю прыцягнення стартапаў. Але гэта была б зусім іншая краіна. А хлопцаў з Flow можна толькі павіншаваць і, канешне, ганарыцца ім. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Хнырович. Убачымся праз тыдзень.